Братцы беларусы, што ж дзеецца? Гэты руды Трамп спыніў фінансаванне радыё Свабода. Адкуль мы цяпер навіны будзем браць? Праўдзівыя. Усяго на гэтае радыё Свабода па ўсім свеце працавала каля 1500 журналістаў, якія ў розных баках свету падавалі інфармацыю, якую было патрэбна падаваць з боку гледжання амерыканскай адміністрацыі. Паважаныя беларусы, калі ў вас былі сябры, а можа і вы, якія ўдзельнічалі ў пратэстах 20-го года і казалі, што гэта ваш выбар і вас ніхто не падкупляў, то ведайце, да гэтага кроку вас падштурхнула радыё Свабода, на фінансаванне якой выдзяляліся шматмільённыя, а то і мільярдныя гранты. Колькі выдзелілася на штурханне беларускага грамадства ў 20-м годзе, мы ніколі не даведаемся. Таму што ў офісе USAID праз шэйдары прайшла амаль што ўся дакументацыя, нават Маск і Трамп цяпер не разбяруцца. Колькі грошаў амерыканскіх падаткаплацельшчыкаў пайшло на нашу з вамі Беларусь.